У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў панядзелку 19 жніўня. У студыі працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. У Менскім гарадскім судзе распачаўся працэс у справе датычнай выбуху ў мачулішчах. 12 асобаў вінавацяць паводле шэрагу артыкулаў крымінальнага кодексу, сярод якіх акт тэрарызму і здрада дзяржаве. Справу разглядаюць у закрытым рэжыме. На лаве падсудных 5 асобаў. Яшчэ 7, у тым ліку абмененага ў чэрвені ва ўкраіну Мікалая Швяца, судзяць завочна. Падсудных вінавацяць у тым, што яны нібыта ўчынілі дыверсію на аэрадроме ў Мачулішчах у лютым 2023 года. У выніку чаго пашкоджанне атрымаў расійскі самалёт дальняга радыёлакацыйнага выяўлення і кіравання А-50. Ён неўзабаве пакінуў Беларусь і выправіўся ў Расею на рамонт. Раніцаю у Віцебску выбухнуў газаправод. Ратавальнікам давялося эвакуяваць дзіцячы садок і жыхароў найбліжэйшых дамоў. Здарэнне адбылося на вуліцы Шмырова. Працаўнікі МНС эвакуявалі 25 выхаванцаў садочку, 10 асобаў персаналу і 3 жыхароў найбліжэйшых прыватных будынкаў. Пацярпелых сярод іх няма. Цяпер месца аварыі ачэпленае, там праводзяць аднаўленчыя працы. Улады не пакідаюць думак пра новую беларускую АЭС. Як заявіў у эфіры тэлеканалу «Беларусь-1» віцэ-прэм'ер Віктар Каранкевіч, органы дзяржаўнага кіравання аналізуюць мэтазгоднасць будоўлі новай станцыі або ўзвядзення дадатковага 3-го энергаблоку на ўжо дзейнай АЭС у Астраўцы. Падрыхтаваць адпаведныя дакументы на гэты конт плануюць у наступным годзе. БелАЭС у Астраўцы ўвялі ў эксплуатацыю ў 2020-м. Меркавалася, што электраэнергію з яе Беларусь будзе экспартаваць у суседнія краіны, але тыя адмовіліся ад прапановы. У выніку станцыя працуе на ўнутраны рынак, што аднак не прывяло да зніжэння тарыфаў для насельніцтва. Супраць БелАЭС найбольш паслядоўна выступала Літва, якая бачыць у блізкасці станцыі да сваёй мяжы небяспеку для Вільні, сталіцы і найбуйнейшага гораду краіны. Да таго ж эксперты звяртаюць увагу на траплянне Беларусі ў дадатковую залежнасць ад усходняе суседкі. Давядзецца вяртаць Расіі крэдыт за будоўлю і купляць у яе паліва для станцыі. Юрый Васкрасенскі заявіў, што павялічылася колькасць зваротаў наконт памілвання. Паводле інфармацыі, агучанай ім у эфіры дзяржаўнага тэлеканалу «Беларусь-1», на адрас уладаў паступіла ўжо каля 900 такіх прашэнняў. Спраўдзіць ягоныя словы пакуль няма магчымасці. Зрэшты, праваабаронцы неаднаразова ўжо заявлялі пра ціск на палітвязняў ды іхных родных, каб тыя пісалі прашэнні аб памілаванні. У Беларусі сёння налічваюць як найменей 1376 палітычных зняволеных. Кіроўца заснуў за стырном. Паводле следчага камітэту, менавіта гэта сталася прычынаю аварыі пасажырскага аўтобуса, што адбылася раніцай 18 жніўня. У інцыдэнт трапіў аўтобус Масква-Берасця, які перавозіў 48 пасажыраў. Ён з'ехаў у кювет, дзе сутыкнуўся з дрэвам. Шпіталізаваныя 3, кіроўца і 2 пасажыраў. Следчы камітэт завёў супраць кіроўцы крымінальную справу. Чарговае затрыманне святара ў Беларусі. Тэлеграм-канал «Хрысціянская візія» паведамляе, што ксёндз Павел Ярашевіч 16 жніўня застаецца ў ізалятары. Меркавана, суд над ім адбудзецца сёння. У чым вінаваціць святара, пакуль невядома. Павел Ярашевіч – пружанскі дэкан і пробаш мясцовай парафіі ў небаўзяцця Найсвяцейшай Паны Марыі. Паводле хрысціянскай візіі, агульная колькасць пацярпелых ад рэпрэсіяў святароў складала на канец мінулага года сама меней 60 асобаў. Наступны перапіс насельніцтва Беларусі пройдзе ў 2029 годзе. Гэткую дату назвала ў эфіры тэлеканалу СТВ кіраўніца Нацыянальнага статыстычнага камітэту Інна Мядзведзева. Раней яна назвала іншы год – 2030. За часы незалежнасці ў Беларусі прайшлі 3 перапісы насельніцтва. Яны нязменна фіксуюць змяншэнне колькасці беларусаў. Паводле апошняга перапісу, што ладзіўся ў 2019 годзе, у Беларусі жылі 9 мільёнаў 413 тысяч асобаў. Гэта на 830 тысяч менш, чым было на піку ў 1994 годзе. У Маскве ў выніку няшчаснага выпадку загінула беларуская акторка Кацярына Васильева. Пра гэта ў сваім тэлеграм-канале паведаміў расейскі малы тэатр. Здарэнне адбылося 15 жніўня.
Падрабязнасцяў трагедыі не называюць. Паводле адной з версіяў, жанчына магла трапіць пад цягнік у маскоўскім метро. Акурат у той дзень з'явілася інфармацыя пра няшчасны выпадак на станцыі Першамайскай, у выніку якога загінула неназваная грамадзянка Беларусі. Кацярына Васильева нарадзілася ў Гомлі ў 1987 годзе. Яна скончыла курс у расійскай шчэпкінскай вучэльні, здымалася ў серыялах, а таксама грала ў малым тэатры. Актрыса была замужам, 5 месяцаў таму яна нарадзіла дзіця. Развітанне з Кацярынай Васильевай адбудзецца 20 жніўня. ЗСУ падарвалі трэці, апошні мост праз раку Сейм у Курскай вобласці. Пра гэта паведамляе шэраг расійскіх праваенных тэлеграм-каналаў. Інфармацыю о падрыве ўжо пацвердзілі ў расійскім следчым камітэце. Калі звесткі пра падрыў мосту праўдзівыя, расійскія войскі, размешчаныя ў Глушкоўскім раёне, будуць адрэзаныя ад шляхоў забеспячэння і могуць трапіць у аблогу. 16 жніўня ЗСУ знішчылі найбольшы мост на гэтым кірунку ў райцэнтры Глушкова. Праз сотні быў знішчаны мост крыху на поўнач у вёсцы Званая. Знішчэнне трэцяй пераправы можа дазволіць Украіне ўзяць у аблогу блізу 2500 расійскіх вайскоўцаў. Меркаваная плошча аблогі складзе амаль 700 квадратных кіламетраў. Тым часам выданне «Экономіст» са спасылкой на ўласныя крыніцы распавядае падрабязнасці рыхтавання курскай аперацыі. Паводле інфармацыі выдання, наступ украінскіх войскаў рыхтаваўся генералам Сырскім у атмасферы абсалютнай сакрэтнасці. Пра аперацыю Сырскі дакладваў толькі прэзідэнту Владзіміру Зеленскаму. Інфармацыю пра яе не перадавалі заходнім партнёрам, а большасць вайскоўцаў і сярэдняга камандавання даведаліся пра сваю задачу за лічаныя дні да пачатку наступу. Міністарка рэінтэграцыі часова акупаваных тэрыторыяў Украіны Ірына Верешук заклікала жыхароў 3 гарадоў Данецкай вобласці эвакуявацца. Гаворка пра населеныя пункты, размешчаныя побач з лініяй фронту – Пакроўск, Мірнаград і Селыдава. Верагодна, прыярытэтная цэль прасоўвання расейцаў на Донбасе – Пакроўск, бо менавіта на гэтым кірунку фронту фіксуецца найбольшая колькасць баявых сутыкненняў. Яшчэ адзін гарачы пункт – Сумская вобласць. На фоне яе няспынных абстрэлаў украінскія ўлады таксама ладзяць эвакуацыю насельніцтва. Агулам плануюць эвакуяваць каля 50 000 асобаў. У расійскім Стерлітамаку ў Башкартастане адбыўся выбух на нафтахімічным заводзе. Вядома пра самаменей 3 пацярпелых. Паводле тамтэйшага МНС прычына выбуху – разгерметызацыя і гарэнне звадкаванага газу. Мясцовыя ўлады паведамляюць, што пажар ужо ўдалося лакалізаваць. Тым часам каля Пралетарску ў Растоўскай вобласці другія сотні не могуць патушыць пажар на нафтабазе камбінату расійскага рэзерву «Кавказ». Там гараць цыстэрны з дызельным палівам, якое пераважна пастаўлялася на патрэбы расійскага акупацыйнага войска ва ўкраіне. База была атакаваная беспілотнікамі 18 жніўня. У выніку атакі шпіталізаваныя 18 асобаў. У горадзе Пралетарск уведзены рэжым надзвычайнай сітуацыі. Гэта была ўжо другая атака на паліўныя сховішчы Росрэзерву за апошнія 2 тыдні. О, не! Ілон Маск у соцсетцы X зняпраўдзіў інфармацыю, што нібыта перадаваў аўтамабіль Тесла Рамзану Кадыраву. Раней кіраўнік Чачні выпусціў чарговае дзіўнае відэа. На ім Кадыраў ездзіць на Тесла Кібертрак з умацаваным на аўтамабілі кулямётам. Кадыраў пахваліўся, што атрымаў Теслу ад Ілона Маска, якога запрасіў прыехаць у Чачэнію. Спасибо Илону Маску за такой транспорт. Скоро отправится на СВО. Калі Маск даведаўся праз медыі і соцсеткі, што яму прыпісваюць такі падарунак, адрэагаваў допісам у X. Ты сур'ёзна настолькі адсталы, што думаеш, нібы я падарыў сайбертрак расійскаму генералу. Гэта не першы выпадак, калі амерыканскаму мільярдэру даводзіцца апраўдвацца за дзіўныя фантазіі дыктатараў. У 2019 годзе Александр Лукашенко расказваў, што Ілон Маск нібыта падарыў яму аўтамабіль Тесла. Той заявіў, што гэта няпраўда. Чырвоны найвышэйшы ўзровень небяспекі абвясцілі сёння сіноптыкі для часткі тэрыторыі Беларусі. Яны прагназуюць ураганны вецер, парывы якога будуць сягаць 25 метраў за секунду. Асноўны удар стыхіі прыйдзецца на паўночна-заходнюю частку краіны. Магчымыя залевы і град. Дадаць клопатаў беларусам і сённяшняя спёка. Напрыклад, на Гомельшчыне дзённая тэмпература паветра будзе сягаць 35 градусаў.
І гэта апошняя інфармацыя ў нашым выданні. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Падрабязная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю, як заўсёды ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і праграмы «Белсат Зум». Я ж на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.